Добрый дзень, паважаныя таварышы, беларусы і тутэйшыя, якія жывуць за мяжой і размаўляюць на простай мове. Я вам сёння на нашай з вами роднай мове распавяду пра машыну, пра сядловы цягач і века Еўратех 1996 году. Для пачатку мы завядзём гэту машынку. Включаем массу, адчыняем дзверы. Машынка шмат часу стаяла. Паглядзім, ці пажадае яна завесціся, паважаны. Там не вельмі шмат напругі. Паспрабуем. Пішчыць рэмень. Акумулятор падсеўшы. Вольший дух застаўся у паветранай сістэме. А вось гэта лямпа кажа нам аб тым, што падушкі не стаяць у транспартным стане. А гэта кажа, што машына стаіць на ручніку. Гэта тэмпература тасолу, гэта даўленне масла, а гэта ўзровень паліва. Гэта вось тахометр. Прабачце. Так, тахометр. А гэта тахограф, я ўжо забыўся, як што называецца. А вось гэта прабег машыны. Машына, прайшоўшы 1,5 мільёна кіламетраў. Машына абсталявана ўжо у маіх руках 2 пнеўматычнымі садзеннямі, ось яны, ад больш новай мадэлі Страліс. Што мы робім далей? Мы здымаем ручны тормоз. Машына пачала ўжо каціцца. Уключаем заднюю хуткасць і пачынаем ехаць узад. Вось едзем мы так вось. Як машына была новай, яна глушылася выключэннем зажигання. Але тыя рэлюшкі, якія там стаяць, бывае, яны дрэнна працуюць, і потым машына не хоча заводзіцца. І таму я ўсе машыны перабсталяваў глушыць горным тормозам. Вось тут во. Каб больш дакладна ведаць, як усталявана машына, мы падымем кабіну. Каб падняць кабіну, трэба для пачатку адчыніць перад, каб ён не сапсаваўся. Вось так вось. Адчыняем перад, а потым працуем. Вось тут манціроўкай шыпіць, таму што я ўжо пачаў падымаць кабіну. Таму што я ўжо пачаў перад тым, каб не дымаць ваш час. Вот паважана, як яно адбываецца. Бачыце, вон там уже уздымаецца ўверх. Я пакуль не буду псаваць ваш час. Вось я высока не уздымаў, бо тут стаіць паліўны бак на 30 літраў саляркі да аўтаномнага тапіцеля, каб яго не здымаць, каб не пэцкацца, а потым цяжка яго вельмі распаветраць. Вось мы маем брухавік 420 конскіх сіл з механічным паліўным насосам. Насос кіруецца звычайным вось тросам. І вось тут глушылка, гэта штучка глушыць. І як я нажимаў глушылку горнага тормоза, яна сюды падключана на гэты цыліндрак, так выключае рухавік. Гэта помпа
нізкага ціску. Вось тут могла быць механічная падкачка, але у векаў механічнай падкачкі тут няма, яна стаіць вось на фільтры нізкага ціску. А вось фильтры высокой очистки. Вот они стоят, два фильтра. Тут у нас стоит турбокомпрессор. Там спереду стоит пневматичный компрессор. Вот тут стоит кулиса. Вот тут стоит сплиттер. Стоит вот тут щаплення, якое кіруецца выжимным подшипником. Щаплення мае конструкцию наступную. Тут есть натискны диск. Бывает розных заходних виробников. З заводу стояла валево. Да, теперь, напевно, шанс стоїть. І диск, який звичайне Фередо. І потім коробка, пробачте, на нашій мові, скринка перетиткнення хуткостів, яка має ділитель і демультиплікатор. Ось поршень управління демультиплікатора. Має кардан, машинка має задній мост. Тут має диски і супорти. Спереду ми бачимо інтеркулер, за ім стоїть радіатор. Машина абсталявана системой турбоінтеркулер. Гэта вось тут стоять трапеції очищення лобового шкла. Як у нас кажуть, шиби, лобовой шиби. А вось гэта сам электрорухавік з редуктором. Машина абсталявана аналоговой тормозной системой. Двухконтурный тормозный кран. Гэта вось контур передних тормозов, гэта контур задних тормозов. Кабина стоит на подушках. Ну тут кабина меняна. А тут стоит кабина с модели Курсор. Так яно все однольковое, але кабина на подушках замест пружин. Сзаду кабины так само стоять подушки от модели Курсор. Пневматичная тормозная система мае 5 разделенных контуров. Першы контур гэта передняя вось гэтай машины. Другі контур задняя вось гэтай машины. А вось чатырохкутны зберагальны клапан, які абараняе 4 контуры, а 5-й контур зберагаецца аднакутным клапанам. Вось гэта рэсівер трэцяга контуру. Трэці контур гэта энергаакумулятары ручніка, якія вось стаяць на задняй восі, і управлення двухправадным клапаном управления тормозами причепа. Тут усё аналоговое, механичное. Четвертый контур это пневматичная подвеска задней оси. Вось на ней есть два гэтых ресіверы, якія вось тут во стаять. Вось яны вот тут во стаять вось. Але так здараецца, што зімой яны заўсёды перамярзаюць. І я на ўсіх машынах вось адсюль Вова пусціў трубку. І яна выйдзе сюды у контур тармазоў задняй восі, якая ніколі не перамярзае. І тады мне заўсёды працуюць подушки. 5-й контур гэта дапаможная сістэма, якая дае дух у подушки кабіну ва ўсе 4 зад і перад, у управление сплиттером. Вот тут вот переключаются этим вот тут солдатиками переключаются повышенные, пониженные демультипликатора. Вот его поршень. Так само там снизу стоит управление, отсюда не бачно, делителем. Так само
сядзенні надуваюцца ад пятага контуру. А сам рэсівер пятага контуру вось такі маленькі. Ён абаронены аднабаковым зберагальным клапанам. Вось гэта стаіць гідраўзмацняльнік руля. Таксама, як і скрынка ператыкнення хуткасцей, гэта вырабніцтва нямецкага прадпрыемства Центр Фабрик ZF. Вось гэта расшыральны бачок, а каб на зямлю не выліваўся лішні тасол, ён выліваецца вось у гэтую маленькую вось такую вось пасудзінку. Там таксама ёсць клапан параваздушны. Там дзесьці ён бачны. То есть, калі ён у вас пабіўся, то нічога страшнага. Просто будзе ліцца на зямлю. Бак Ивеко арыгінал, мае ён 600 літраў паліва. Я яго буду абразаць, буду рабіць пад 400 літраў. Бо ён шмат разоў вараны. Шчапное сядло вырабніцтва Джост. Адчыняецца вось гэтай ручкай, а вось гэтай сабачкай запіраецца. Кабіна абсталявана спойлерамі. У залежнасці ад ціску паветра, ад хуткасці руху, зберажэння паліва можа быць да 30% ад наяўнасці такіх спойлераў. А вось вы падумаеце, усё сказаў дзядзька, а пра гэты рэсівер нічога не сказаў. А паважаны гэты рэсівер падключаны гэтым вошланжыкам да рэгулятора ціску. Вось тут выйдзе жалезная трубка вось да кампрэсара. Тут яна ідзе па ўсей раме, вот тут эта трубка. Яна ідзе кругом машыны спераду перад інтэркулерам, аж да самого вось кампрэсара. Бачыце, вось она трубка пашла. І сюды поступае цёплае паветра. Яно тут ачышчаецца. І для таго, каб зрабіць ачыстку, яго самая простая схема гэта збоку стаіць рэсівер. Вось гэты рэсівер вычышчае, ён сюды накачваецца 12 атмасфер паветра, а потым прачышчае ўсю сістэму, каб вада і алей не патрапілі ў тармазную сістэму машыны. Гэта машынка адна з самых жывуч машын трасы. Ну, таких, як гэта машын, амаль няма. У яе толькі быў адзін канкурэнт. Гэта, вядома, папярэднія мадэлі Ивеко Турбостар, Турботех. І вось гэта машынка Volvo. Таму што яна таксама на механічным паліўным насосе. А ў чым паважаная такая вартасць? А вартасць у тым, што ніякай электронікі няма. І можна вывесці вось драціну, дай бог, каб там не ўключылася перадача, і такім вось чынам завесці машыну. Ой. Вось бачыце, вось такім чынам машына заводзіцца. Не трэба нічога ўключаць, нікуды лезці. А вось такім чынам яна выключаецца. Бо калі Volvo што-небудзь здарыцца з генератором, з зарадкай, з шакаладкай, Volvo будзе заводзіцца з ключа. А калі у Ивеке выходзіць з строю шакаладка зарадкі, то машына з ключа не заводзіцца. То трэба лезці пад низ і перамыкаць стартер. Каб так не мучыцца, я павыводзіў на сваіх машынах драты. У такім выпадку, калі у вас выйшла сістэма электраабсталявання, бярэш вось адсюль, тянешь плюсовый дрот на ближний свет левой фары, бо за мяжой трэба ехаць днем з ближнім светом. І у тебе будуць гарэць две фары. Перамкнуўшы ці на стартеры, ці вось тут машына завялася, прыязджаеш кіламетраў 600-800, потым у якога-небудзь з знаёмых бярэш два акумулятары, ставіш яму свае, бярэш яго, ён едзе падзаражае, і так можна ўсю Польшу наскрозь праехаць. Больш якаснай і больш надзейнай машыны, чым Ивеко Magirus у камплектацыі Евротех ці Евростар, паважаныя таварышы, не існуе. До новых сустрэч.